Апынуцца ў належным месцы ў належны час хаця б раз у жыцці даволі істотна. І калі вы ўжо трапілі на Беларусь-3 менавіта зараз, вы сапраўдны меламан, як і я. А значыць, курс абраны дакладна. Дарэчы, па славянскім календары сёння асяніны, ці проста свята ўраджаю. Але мы зараз не будзем распавядаць пра бульбу ці цыбулю. Надышоў час збіраць ураджай найлепшых беларускіх хітоў. Нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі» абвяшчаю адкрытым. Але перш чым зачытаць вам спіс пераможцаў, крыху пра сумнае. Хтосьці з вялікіх выказаўся. Адзінае, што можна пераканана сказаць пра поспех, ён рана ці позна можа здрадзіць. І сёння ў ліку тых, ад каго, на жаль, адвярнулася фартуна. Я учора не быў і Ян Майерс. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Куды ветер веет, Валентина Альшанская. я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Не стояла, ты белая береза. Вольга Булай. Любіў яе, кахаў, сам жа дадумаю, сам жа дадумаю. Ой, ты расчешаш свою русу косоньку, ой, пойдешь гусей выгонять, пойдешь гусей Александр выгонять. Сухаров. Але ва ўсіх выканаўцаў, якім не пашчасціла на гэтым тыдні, ёсць магчымасць трыумфальна вярнуцца на тыдні наступным. Хутенька бярыце вашыя гаджеты, выходзьце на прасторы інтэрнэту і галасуйце, таму што толькі вам вырашаць, для каго з музыкантаў мара пра першае месца на наступным тыдні стане рэальнасцю. Та-да-да-дам! А гэта грымяць фанфары для тых выканаўцаў, якія ізноўку ў шэрагу прэтэндэнтаў на ваш голас. Ой, по садочку проколола ножашку на вишнёчку, проколола ножашку на вишнёчку. Валить, валить ножачка, ой, да не больно. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолга. Любил хлопец дзяўчыначку, да нядолга. Ой, у солдаты забылася дзяўчыначка попытать. Ой, забылася дзяўчыначка попытать. Забылася дзяўчыначка, ой, попытать. Ой, ці мне замуж ісці гулять. Ой, ці мне замуж ісці гулять. Ой, як гуляла, тапчы, тапчы, чаравішкі, як топтала. Тапчы, тапчы, чаравішкі, як топтала. Тапчы, тапчы, чаравішкі, ой, як топтала. Не кажы ты хлопцам правду, як казала. Дай не кажы ты хлопцам правду, як казала.
гай, цыганочка чорная, погадай. Цыганочка гай, цыганочка гай, цыганочка чорная, погадай. Эй, гуляем! Ова! Треба усім поглядеть! Ха-ха! Взял бы я украинку, яка ж я є жона. Грошей ні копейки, дайте комуна. Цыганочка гай, цыганочка гай, цыганочка чорная, погадай. Цыганочка гай, цыганочка гай, цыганочка чорная, погадай. Взял я белоруску, лепш не можаны, 3 засеки бульбы, 4 кабаны. Цыганочка гай, цыганочка гай, цыганочка чорная, погадай. Цыганочка гай, цыганочка гай, цыганочка чорная, погадай. Эй, прыгнуть! Узял белоруску, гэта вам не проигрыш, гэта выигрыш. Ова! Вот это чёткая жопка! Пливі доля ти з водою, а я следом за тобою. Приплили до бережочку, приплили до бережочку. Дай посели на жвірочку, дай посели на жвірочку, написали по листочку, написали по листочку. Няхай дома не гарують і пасагу не готують. Ти свой пасах прогуляла, ти свой пасах прогуляла. З казаченькам размаўляла, з казаченькам молоденьким под кусточком зелененьким, под кусточком зелененьким.
многа, але не судзіце строга, павялічвайце свой музычны багаж і наш плейліст. Можа, хтосьці з тых, хто патрапіў да нас ізноўку, сапраўды кране вашае сэрца і струны душы. Я перакананая, усе як мінімум годныя вашай увагі. А можа, сярод пералічаных новы пераможца наступнага тыдня. Не лянуйцеся, магчыма, менавіта ваш голас стане рашаючым. На старт, увага, марш! Мы пачынаем нядзельны марафон хітоў. І вось спіс шчасліўчыкаў, якім можна пазайздросціць. Як заўжды, пачынаем з апошнія прыступкі нашага хіт-парада. Чаго нам бракавала ўсё гэтае лета? Чаго мы чакалі і так і не дачакаліся? Сонейка, дзе ж ты? Яна Старцева ведае адказ на гэтае пытанне, але, на жаль, гэта не выратавала яе ад усяго 10-га месца. Дапамажыце дзяўчыне ўзняцца вышэй, можа, з ёй і Сонейка да нас часцей будзе завітваць. Усе ў інтэрнэт. Яна Старцева. Сонейка, в долине туман. Ой, на горе Сонейка, в долине туман. А на моем серденьку туга и журба. Ой, на моем серденьку туга и журба. Дружка дома нет. Ой, что за журбинушка, дружка дома нет. А с подъездным Сонейком мил дружок иди. Ой, за собою любую подружку веди. Сыходзіць трэба па-англійску, а вяртацца прыгожа. Можа, у наступнай спявачкі ўсё яшчэ наперадзе. Ды і яна не хвалюецца, а запрашае танчыць усіх-усіх. Але сёння, на жаль, толькі 9-е месца. Удачы на наступным тыдні, Ганна! Под горой корчомка, а у той корчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе, и мяне не вспоминае. Сястриця лепшу долю має, ти з нами гуляє, ти свою лепшу долю має, ти свою лепшу долю має.
вышэй і вышэй і вышэй, і мы ўжо на 8-м месцы. Але я кагосьці не бачу. Дзе ж вы прыхільнікі творчасці, прыгажосці і таленту гурта Пава? Чаму пакінулі па-за ўвагай сваіх куміраў? Як так? З 5-е прыступкі на 8-ю, гэта ж крыўдна. Усе кветкі пасохлі і павялі. Варта дарыць новыя. Все пов'яло, а де травка зеленеє, ніхто мене не жаліє, приди, милий, пожалей, ніхто мене не жаліє, приди, милий, пожалей. Тебе мила, да не думаю я брать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Як ні шкада, на чарзе наступныя аўтсайдеры. З 4-го месца на 7-е спускаецца Дмітрый Карась са спадарожніцай сваёй Марыдай. Можа, таму, што віно зеляно? Але гэтая парачка не здаецца. І ў мураванай мураванцы весялосць льецца ракой. Можа, ўся справа ў аптымізме. Гэтым выканаўцам яго не займаць, але без вашых галасоў ім не вярнуць страчаныя пазіцыі. Галасуем! Вино да вино, зелено, а у сане есть воды не пей. Вино да
Адкрасавалі ўжо даўно хрызантэмы ў садзе, а Інна Гаўрылюк усё ходзіць па ім і ходзіць. Што ж ты там шукаеш, даражэнькая? Можа, першае месца ў нашым хіт-парадзе? Прабач, на гэтым тыдні толькі 6-е. Але ёсць да чаго імкнуцца. Дапамажыце дзяўчыне. По саде ходжу, виноград саджу, по саде ходжу, виноград саджу, виноград саджу, виноград саджу. Расти виноград тонкий, высокий, расти виноград тонкий, высокий, тонкий, высокий, тонкий, высокий. Пойду у таночок, ды сою вяночок, пойду у таночок, ды сою вяночок, ды сою вяночок, ды сою вяночок, вяночка з диму на Дунайчик пощо, вяночка з диму на Дунайчик пощо, на Дунайчик пощо, на Дунайчик пощо. Здараецца, што выпадак вырашае ўсё, а бывае і так, што толькі голас аднаго чалавека. Хто ты, таямнічы незнаёмец, які не дазволіў гурту «Фолклор» трапіць на 6-е месца? Але галоўнае, дзе ўсе тыя прыхільнікі іх таленту, якія дапамаглі ўзняцца на 3-ю прыступку на мінулым тыдні? Вярніцеся, калі ласка, вас так не хапае гэтым таленавітым хлопцам. На свеце хлопец даволі малады, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Селі, як завжди, цалуе хлопца дзеўка, а ён ест пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён ест пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзяўчыноньку
пироги. Ой, ці чулі, ви забрали дівчиноньку на сиром пироги. Ой, ці чулі, ви забрали дівчиноньку на сиром пироги. А то были мысливцы, ніякі вороги. Забрали дівчиноньку да сиром пироги. Ой, ці чулі вы забрали дівчиноньку да сиром пироги. Той хлопец памятаўся, ты крикнул, что цалы. Вы девку забирайте, отдайте пироги. Ой, ці чулі вы девку забирайте, отдайте пироги. Ой, ці чулі, ви дівку забирайте, отдайте пироги. Ой, ці чулі, ви дівку забирайте, отдайте пироги. Хлопцы дорогие, не будьте вы таки, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі, ви ніколи не мяняйте любов на пироги. Ой, ці чулі, ви ніколи не мяняйте любов на пироги. Ну, ледь-ледь, ну трошечки, Леся, Слава, ну што ж вы. Нездарма кажуць, што 4-е месца самае крыўднае. Быць усяго ў адным кроку ад тройкі лідараў і... Але ўсё пазнаецца ў параўнанні. Гэта значна лепш, чым быць на 10-м. Вы ўжо ўзялі ў рукі вашыя смартфоны, вось і добра. Замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку ко мне на часок. Отказала девчинонька тому казаку. Есть у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло солнце за оконца, за зеленый сад. А у тым саде размаўлялі девка и газа. Зайшло солнце за оконца, за
вышиванка ізноўку ў трэндзе. А я скажу больш, ніколі з яго і не выходзіла, таму што сваё роднае грэе душу. Вось і для Кейсі яна аказалася шчаслівай. Можа, які старадаўні арнамент дапамог. Дакладна не ведаю, але перакананая, вашыя галасы таксама здольныя тварыць цуды. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорну і червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорну і червону нитку слала. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Та чорна ниточка легко слалась, а червона ниточка часто рвалась. Та чорна ниточка легко слалась, а червона ниточка часто рвалась. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go, let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on, come on. Let's go, let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands, hands, hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подару я милому вышиванку. Носимось соколику в час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Носимось соколику в час кохання, хай согреє серденько. Ну, вось гэта я разумею сапраўдны прагрэс. Віншую цябе, Слава. Быў на 8-м, а тут раз і на табе другое месца. Хуткі які. Здаецца, без прыхільніц не абышлося. Можа, дапаможаце хлопцу на першую прыступку пераскочыць? А на горы мельница, мельница. А на горы мельница, мельница.
харує, харує, за Іваном харує, харує. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельниця. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельниця. За Степаном гуляє, гуляє, за Степаном гуляє, гуляє. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельниця. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельниця. Ну вось амаль усе медалі раздадзеныя. Прымайце віншаванні. Дзевятка абвешчана. Давайте яшчэ разок узгадаем разам імёны шчасліўчыкаў гэтага тыдня. А на горы Сонейка, в долине туман. 10. Яна Старцева. На горе Сонейка, в долине туман. На горе вербица, под горой корчонка. 9. Аня Зайцева. Весь мой род гуляє, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляє. І мяне вспоминає. Все посохло, все. 8. Пава. А де травка зелені. Ніхто мене не жалеє. Приди, милый, пожалей. Стоит коник на стоянці, вино да вино зелено, а у сане есть воды не плей. 7. Дмитрий Карась і Марыда. Молодий панічик по головці б'є, вино да вино зелено. Расти виноград тонкий, 6. Інна Гаврилюк. виноград тонкий, високий, тонкий, високий, тонкий, високий. Был на свете хлопец доволі молоды. Любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. 5. Гурт «Фолклор». Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ти не выйдешь, дзяўчынанька. 4. Леся Кодуш і Слава Нагорны. Я приеду со сватами завтра до тебе. Вечорами золото 3. Кейсі. аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червону нитку слала. Другое Саша Нема. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельниця. Ой, гер-вер-вер, герцем, перцем, лупцем, дубцем, мельниця. Знаёмцеся, сапраўдны ўзор трываласці і ўпэўненасці ў сваіх сілах. Такая маленькая дзяўчынка, але здолела ўтрымацца, выстаяла ў гэтай жорсткай барацьбе. Уставайце з канапы, сустракайце пераможцу авацыямі. Нумар 1, другі тыдзень запар, Вольга Сацюк. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в міг на яго, Яна любка яго, Яна любить яго, Яна
чужие горлицы не дивись. Див на сяло, і в мір на яго. Я на любка яго, я на любить яго. Яна пойде замуж за яго. Бо чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять. Яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див на сяло, і в мір на яго. Я на любка яго, я на любить яго. Яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. На жаль, на гэтым я мушу з вами развітацца. Але пакуль вы не пайшлі па сваіх справах, нагадваю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна, а галоўнае трэба на сайце 3беларусь.by. Спасылка на галасаванне ёсць і ў групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Далучайцеся і слухайце любімых выканаўцаў па-за эфірам. Галасуйце за лепшых, прапаноўвайце новых удзельнікаў для нашага хіт-парада. Змагайцеся за сваіх. Для вас усё толькі пачынаецца. Тыдзень міне хутка, не адкладвайце галасаванне на заўтра. І да сустрэчы ў наступную нядзелю.